Людзі незадаволеныя, што Драздам забараняюць выступаць. Незразумелы сыход беларускага гурта са сцэны выклікаў вялізную хвалю абурэнняў. Музыкі з лёгкасцю збіраюць аншлагі ва ўсіх раённых ДК, але даваць канцэрты ў сталіцы ім забараняюць і толькі нядаўна дазволілі праехацца па абласных цэнтрах. Раней супраць Драздоў змагаліся прарасійскія актывісты на чале з Вольгай Бондаравай. Яны лічаць, што спяваючы на беларускай мове лідар гурта Віталь Карпанаў ушчамляе другую дзяржаўную, расійскую. З якога перапуду ў Беларусі нельга спяваць на роднай мове, здзіўляюцца каментатары. Гэта як? Забараняць на беларускай у Беларусі? Праходзяцца фанаты і па гарадзенскай даносчыцы, якую лічаць вінаватай у роспуску гурта. Дразды ведаем, а хто такая Вольга Бондарава? Можа лепш блогераў забараніць? Большасць каментатараў падтрымліваюць музыкаў і прызнаюцца ім у любові. А слухачы з рэгіёнаў увогуле прапануюць гурту паглядзець на пытанне з іншага боку і не адчайвацца. Акрамя Мінска вас чакаюць усюды. Гэта праблемы мінчукоў, што трэба ехаць у рэгіёны, каб вас пачуць.